Так, ну ўсё, всем тады вітанкі, YouTube, Twitch. Сёння мы тады пачнем глядзець некалькі дэмак. Некалькі з іх будзе хоррор геймс, некалькі, мне здаецца, не. Пачаму некалькі будзе 3 дэмкі, і калі застанецца час, тады мы ці пазгуляем у Coyote Anomaly, ці ў Last Report, паглядзім па часе, ці будзе ў нас для гэтага магчымасць. Вось тады першая дэмка, якая мне б трапілася, я не ведаю адкуль, ці ў соцсетках, ці дзесьці я падглядзеў. Гэта будзе пра Rue Valley. Я не ведаю, наколькі гэта цікавая гульня, я ніколі не гуляў дагэтуль. Зараз я яе запушчу і будзем пачынаць глядзець. Ну, можа быць, па якасці тут будзе рознае, але ж калі робяць дэмкі, гэта не заўсёды пра якасць, але ж пра цікавую, можа, ідэю, і глядзець, ці выстраляна, ці не, ці падабаецца людзям і гэтак далей. Так, што ў нас па гуку пака ў гульні няма. Што ў нас па трансляцыі? Па трансляцыі ўсё добра. Тады вось так яна выглядае, мне здаецца, бачна. І я націскаю туды новая гульня. І зараз паглядзім. Так, што вызначыце лічнасць персанажа свайго і даступны як гэта залікі лічнасці, так. Так, імпульсіўнасць, расчотлівасць. Я не ведаю, што гэта, у якія нецярпенні. Такім чынам мы, здаецца, нам патрэба на гэтыя поінты так развярнуць і будзем глядзець, экстраверсія ці інтраверсія. Мне бліжэй інтраверсія. В этом ёсць таксама якісь чарты характару, скрытнасці, нялоўкасць. Можа ўсё ж такі браць скрытнасць. У першым больш, можа, імпульсіўнасць, але ж мы інтраверты, будзе цікава на гэта паглядзець. І нецярпенне можа у 4 дадаць. У нас яшчэ 2 ачкі ёсць. Хай будзе гэта раўнадушие. Можна нават бессердечча, можа так будзе больш цікава. Я не ведаю, як я гэта тут працуе увогуле. Так, 8 увечары, так. Але ж гэта дэмка, паглядзім. Так, глушальны піск якіх-то часоў павяртае цябе ў рэальнасць. Спёрты воздух у пакоі, ён соответствуе тваім жаданням, гэта што? Тваім гэтым, так, і ад душнага старага матэля. Добра. Мы у якога-то нашага доктара, мне здаецца. Тут у нас ёсць, мы сядзім на канапе у кабінеце, і што далей? Клікаць. Так, мистер Хэрроу, вы меня слухаете ці не? Так, мы тебя слухаем. Так, чорт. Ад якасці вашага характара так залежыць даступныя рэплікаў у дыалогах, якіх-то з іх будуць даступныя лишь пры налічы якіх-то чэрт. Другі, наоборот, мог казацца заблокіраваным. Не забывайцеся, што гэта не добра, не дрэнна. Чарты — гэта неад'емлемая частка ролевой игры, превращаешь персонажа у настоящую личность, так? Отображать подсказки, так, ну так подсказки треба. Мы можем просто кивнуть
калі мы бессардэчныя мы закончылі, мы можам казаць вось так на рэплікі, мы можам казаць да, я слухаю вас, і таксама ёсць скрытнасць препятствуе, я немного отвлёкся, што вы казалі. Ну, я не ведаю, калі мы выбіралі бессардэчна, мы можам так з'язвіць, так? Он улыбается. Усміхаецца. Ці закончылі мы першы сеанс? Так. Speaking of which, I've noticed a slight lack of motivation on your part today. Так, я заўважыў вас, што і у вас адсутствуе матывацыя, так? Стан. Чырвоныя палоскі на партрэце, яны перадаюць стан вашага персанажу. Дрэннае пачуццё, самапачуццё, так, як чувствие. Яно отрицательно влияет на ваш характер и накіруе і накіраванне ў дыалогах можа быць. Добра. Што нам трэба тут далей? Гэта калі мы так думаем, так, небольшое отсутствие мотивации, да у тебя ее нет вообще. А хто гэта? Чья гэта думка? Моя ці лекара, будь у тебя выбор, ты бы остался в постели вместо того, каб лишиться праз гэты і куды смехотворны курс психотерапии. Добра, гэта мои думкі, мне здаецца. Мы абавязкова вернемся к гэтай праблеме на наших будущих сеансах, так? Личность. Так, ну тут мы даведаемся, што у нас тут ёсць гэтыя наши чарты личности. Мы можем навести курсором, каб даведацца, што она собой уяўляе, так? Добра. I just want you to acknowledge its existence and try to stay aware of it at all times, if possible. Так, ён кажа, што трэба ведаць, што ёсць усё ж такі праблема і не забываць аб гэтым, трымаць гэта кожны час у сваёй галаве, так. А што гэта? Поўнае адсутствие няма ў мяне мотивацыі, так? Добра, а што далей? Так, у покое повисает тишина, откуда снаружи звонку доносится приглушенный гук, які толькі падкрэслівае всю неловкость затянувшейся паузы, так? Я пытаюсь солгать, я в полном порядке. Я попытаюсь. Мы и так. У нас мы хлусим, так? Будем хлусить. That's good to hear. Now, in order to keep us focused, I always limit the session length to exactly 1 hour, hence the alarm. Так, ён завёў However, since this is будильник. your first session, I'll allow a few questions, if there's anything. Так ужо прайшоў гэты час ці не? Так, но мне здаецца, што можам мы взяць гэта нецярпенне пакуль не выкарыстоўваць, а ўзяць, напрыклад, вось гэты першы адказ. That is out of the question. This is a court-ordered therapy, and both of us could be fined or worse if we don't see it through. Так, но кажа, што нам праз суд гэты курс псіхатэрапіі здзейснілі. Якія цяжкія наступствы мы тады бы атрымалі, калі бы не пройдзелі гэтую псіхатэрапію, так? I have my own professional reasons in addition to the legal ones. You require help,
and I've been designated to provide it. Так, і ён хоча нам дапамагчы. І так, і што ў нас? Твердная 9, і ён адварачваецца. Гэта што? I've never let a client down, and I'm not about to start now. Any other questions? І у нас ёсць яшчэ пытанні. Так, ну можна зрабіць нецярпенне ўсё ж такі? Не, гэта ўсё. All right then. That's it for today. Все, вы гатовыя. Так, якийсь та You хтось should go групи. and check in at the office. Your room is probably ready by now. Гэта що, якась клініка нават, так? Ну, тут цікавий такий анімація малюнку і гэта візуальний стиль. Гэта раз'юшаная дзяўчына, так? Мы можем тут пастараваць, ці што мы можем робіць? Так, істочник гука зараз паблізу, так? І дзяўчына б'е і пінае древний торговый аўтамат гандлёвы, так. Куды ісці? Продолжить? Працягнуць? Так, яна злуецца таму, што кофе не атрымала. Добра, як тут? Калі націскаеш то point і клік, мне здаецца, больш па перамяшчэнні. Можам падайти да дзяўчыны і дапамагчы, не? Полная отсутность мотивации препятствует. Как с ней заговорить. Вдруг она тоже проходит курс терапии. Так в моей голове так вот такие разважания. Так, что ведаць, калі по аднолькасці ад цябе ей явно гэта не патрэбна. Добра. Так, ніхто не заслугоўвае быць адпраўленым на гэтую смеццю, калі нават чалавек рэальна з забубонамі, так? Так, ну у меня бессардзейшае, таму мне нават нечага прапанаваць ей. Так, з другога боку гэта яшчэ... А што яшчэ рабіць з такімі небяспечнымі сумасшедшымі? Гэта з вузу, якія з'ехалі людзьмі, як яна, і дазволіць ім бадзяцца там, дзе яны хочуць, крычаць на увесь голас і таксама пінаць гэтыя гандлёвыя аўтаматы, так? Автоматы хуткай ежы. Но если они будут порушать закон, то яны отправятся за краты. Гэта, как питать, повинен быть лепей способ, как помочь человеку. В смысле, если яна не у себе, может, гэта другие лепей. Так, ну так пагутар з ёй і спытаю, у чым справа. Здаецца, што мы самі з сабой размаўляем такім чынам, таму што мы знаходзімся ў псіхалячэбніцы, што ў нас тут біполярнае расстройство, так? Ну, мне здаецца, і такім чынам мы строім гэты дыялог, таму што ў нас такая ёсць лічнасць, і яна адчыняе ці не адчыняе гэтыя ўсе моманты, добра. Або гэта патрабуе ад цябе неимоверных сілкаў, так? Ну так у меня няма матывацыі ніякай, таму што мы так вот зрабілі персонажа, і мы нічога не можам зрабіць. Не пагутарыць з дзяўчынай, нам усё роўна.
Мы I'll под... break you open if I have to. Так, мы антидепрессантах. Так, на антидепрессантах надається. А що тут ми можемо поглядеть? Так, пластиковые бутельки, пустые. Якийсь недоеденный сніданок. Так, луст і апельсиновая газіровка. Нам штосьці патрэбна з гэтага? Здаецца, можна было бы першае здзейсніць. Навошта? Уже не пакрываецца ряб'ю, але вместо гэтага, каб знікнуць, твой твар прыступае ў ўсіх дэталях, так? Так, яго прыгожуюць шмат маршчын, і востры ўзор выдае чалавека, які заблукаў у часе. Чым дольше ты глядзіш, тым лепей, і разумееш, што перад табой якоеś адражэнне твайго унутранага я, так? І никакое гэта не я. Так, і можа другі варыянт праігнараваць і ўйсці. Ну, вось такое, мне здаецца, цікавая задумка, ідэя над тым, чтобы глядзець у залежнасці ад чорт характару можна пабудаваць якийсь, мне здаецца, наратыў аб тым, як штосьці склалася з гэтым персанажам, ну, пакуль цікава. Ну і па візуалу таксама. Так, а што мы тут робім на другім паверсе? Так, гэта фарба на драўлянай дзвяры аблупілася, але лічба 6 зроблена з новенькага хрому і ярка блясціць. Зірка. Давайте паспрабуем дзвярную гэтую ручку. Ты павярачыш ручку і таўкаеш дзвер напалову, чакаеш, што яна паддасца, але ж дзвер зачынена. Яшчэ раз. Добра, такія. Калі першы раз не атрымліваецца, тады другі раз павінна ўсё гэта здзейсніцца. Так, а што, можна і пра... можна яшчэ пра АВСД таксама кіраваць, цікава. Цікавае ўпраўленне, добра. Кіраванне. Што у нас на лаўцы? Так выглядае незручна. Непрывабны, так. Туды мы не можам патрапіць. Так у чым геймплей яшчэ? Нам трэба засяляцца ў матэль. Якім чынам мы зможам засяляцца? Ці можа... Give me my coffee, you jerk! Spit it out already! Так, машина для льда у нас тут ёсць. Нам патрэбна ў офіс, так? Yes, Rue Valley Motel. Our Coral Destiny internet antenna is down. Так, гэта наш рэсепшаніст, ён размаўляе па тэлефоне. Мне що робіть? Мені так натискати.
что? Потому что я интроверт, я не могу привлекать внимание до себя, да, я больше постою, помолчу, так. Так, ну, так, зразумела, што мы будзем чакаць, пакуль на нас кіне зрок, так, зрабіць від, што цябе интересуе брашуры і чакаць такім чынам. Так, і пайшоў унутраны гэты дыалог з No, самим the repair собой. tech already came yesterday. Said the internet will be up by noon today. Так, нема інтэрнету, зразумела. Спробы убіць час. Так, час у гульне ідзе толькі у час, калі мы размаўляем з кім-то, таму трэба калісьці там нам паўбіваць гэты час, каб дачакацца якіх-то з'яў сабыцій, так? Так, напрыклад, мы можам пачытаць кнігу, паглядзець новостную ленту у вашага телефона, ці наўпрост пачыць уютным крэсле, добра. Мы можам вабіць час, добра. Можам пасядзець. Так, телефон. Так, можно кільнуть время, сыграл, згуляв у партію гіперказуальних протагоністів. Пакуль яна не скончыць разговор. Ну, давайте почекаем. Так, ну мы гуляем гульну, добра. Так, ну мы вабім час, чакаем, пакуль яна скончыць гэту размову, так, по телефоне. Колькі трэба чакаць? Калі ты ўноў глядзіш на экран, твоё сэрца чуть не выпрыгвае з грудзей, гарыць стабілізацыя в часу. Так, не разумею, что происходит, просто зачинить гульню. Так, а что, мы будем с ней размовлять? Яна толькі пачала пра праблемы указваць. Так, ну тут шмат всякага лора ненужного для гэтага. Мы павінны чакаць час, вабіць. Толькі я не разумею, чаму трэба у некалькіх актыўнасцяў
гэты час вабіць, каб дачакацца ўсё ж такі геймплею гэтага. Так, нічога не падгружаецца, пачакаць. Пачакаем. Так, нічога, толькі пустыя. Давайте праверым сігнал. Ну, інтэрнэта не працуе, а я не ведаю, ці ёсць у него мобільны інтэрнэт. Of course it's urgent. Our guests don't have Wi-Fi, the credit card machines are dead, we can't access reservations. Так, не работают резервация номеров, покоев. Так, она уже там кипит. Передавить их всіх. Там треба ще сапраўдны варыянт націскаць, каб можна было прайсці. Не зразумела мне. Misheard? No, she said Sunday noon. I wrote it down. I'm not... Sunday or later? That's... Уже нават уже вечерний час пайшоў. Hi! Can I help you? I would have hung up earlier if I knew you were waiting for me. You're too quiet. Ну, таму што я інтраверт па нашай шкале нашага персонажу. Можна зрабіць скрытнасць. You didn't feel like it? And how about now? Okay, let's get you into your room. So, number 6. That's the last one on the second floor. Everything is ready. This is your key card. Oh, I see you're confused by this. You were expecting an old-fashioned key, weren't you? Да, мы чакалі просты ключ, а гэта якаясь карта. We decided to modernize for a number of reasons. Так, ну нам можа з намі яшчэ будзе шмат часу гутарыць на гэты. Так, і у нас ёсць прадметы, якія хаваюцца ў левай плашкі, так. Можна паглядзець, якая дадатковая інфармацыя ёсць. І таксама ёсць тэлефон. Wow. I'll need your signature here. Thank you. Так, ну вот, нарэшце мы ўжо разабраліся, каб заселіцца ў пакоі. Так, убраць тэлефон у карман, што гэта месца пад карман, так, і у нас ёсць картка. Тут таксама, калі націскаеш, то якаясь пачатковая дадатковая інфармацыя ёсць. Добра, тады ідзем на другі паверх. Пабеглі. Будем грукацца ў дзверы. Ключ ад 6-го номера адкрыць дверь. Так. Зайти. І вось мы тут. Што мы можам рабіць? Это наш чемодан ці чей? Так навошта тады полная няма мотивацыі, так? Каб адкрыць чемодан. Так, ну я пад антидепрессантамі, тады мне цяжка ўвогуле штосьці рабіць. Няма мотивацыі, і тады які сэнс тады браць сябе перса, які шмат у него без
няма цікавасці да жыцця, ён інтраверт і вельмі імпульсіўны. Так, ну мы схавалі чамадан, мы яго не адчынілі і... Так. Такім чынам мы можам лечь спаць, так? Мы маглі бы запаўсці у ложак, а мы наўпрост будем падаць на ложак, так? Так, ну вот тому, что мы нетерпеливые, мы не можем напрост лечь и отпочивать. Тады таким чынам достаем телефон, каб адпачыць, каб заснуть. Ісці гульні гуляць. Хотя будем мы у ложек спать увогуле? Хтосьці звоніць. Hello, sir. Am I speaking with Eugene Harrow? Так, мне хтосьці позвонил, это я. My name is Percy Rugger, and I'm a senior sales executive at Ulterior Paralegal Exploits Consultancy. We'd like to offer our help regarding your case. Пара юристов. А что здарилось? Well, if my information is correct, you have recently been unjustly forced to participate in treatment which, in our opinion, may have consequences not a lot. Now, I'm sure you're quite concerned, Mr. Harrow, but don't worry. We're here to help you regain your rights. Окей, так. Мы просто гэта бросім гэты наш звонок, тому што мы разумеем, што нам гэта не патрэбна. І мы можам убраць телефон зноў у карман. Мы можам зноў яго ўзяць. Можам убраць, можам зноў ўзяць. Можам зноў убраць. Які сэнс? А тэставалі цікава, што калі дайдзе да пералістваюць. Добра. Ну тады яшчэ тады ў тэлефоне вабім час, каб можа быць сон да нас прыйдзе. Вельмі доўга гэта анімацыя адбываецца. Так, а чаму ж чорны тут экран? Так, наколькі драгацэнных мгновений тебе абруджае цішына. А гэта мапа розуму і успамін. Мапа показваць связи паміж імі. Атрымав воспоминание, можна клікнуць і яго паглядзець. У нас 4 толькі. Гэта быў нечаканы
Звонок. Так это запись наших діалогів, так? Цікаво. Навошта ми тут можемо? Гэта скарочаны ці дакладны? Це якісь самары, так? І потом будут мець свае наступствы, так, можа быць? Ну, гэта цікавы досвед. Так, чемодан, штосьці ў чемодане ёсць, у него быў замок, ён зламаўся. Там что там, котка? Так, ну мы чамусьці побегли до адміністратора і не схапілі свой чемодан, тому што там ён быў жывы. Гэта наш сон такі, так? Так, тут доўгі сон. Ну, мне не вельмі падабаецца, што тут так шмат трэба чытаць, шмат чаго. Такая гульня, мне здаецца, больш не за стрыма, калі трэба візуалізировать гэта ў спакоі, калі можна было гуляць гэта па аднаму, не на стрыме, тады можа былі больш як навела гэта бы рабілась візуальная. Гэта сонце яшчэ ідзе. Так, ну гэта каб вспомніць гэты сон, так? Так, это не... Ну, сапраўдна, гэта не настоящее воспоминанні. Выражаем мае пачуцці. Та зноwu мы самі з сабой тут размаўляем, што, чаму гэта нам гэта прывідзелася, мы робім якія-то высновы.
Так, якісь ефекти стана. А якісь калі ты хочаш піць якісь нашы гэтыя ўсе нейкі характары не збегаюцца на якісь поінты, таму што мы імпульсіўны, таму што мы не паелі ці не папілі, так? Жарт, сдаться и пойти поискать воду. Ну так, пошли поглядим, что есть. И тут есть вода, не? А, мы не будем пить, нас будут примусить выйти все ж таки так у звонку. Так, мы что, будем блювать тут? Стотных испарений. Так, ну все ж таки так, будем шукать эту воду. Проходь. Так, хтосьці зайшоў у машину і яшчэ попаў у невялічкую аварыю, так? Мы ж чуем, як хтосьці ругаецца ў машине. Он поедет далее, так? И он скажет нам подтолкать машину сзади, не? Угу, наверное, он пьян, так? Угу. Так, мы сами собой гутарим. Идем туда его офис, так? Так, на нас чуть не потрапила маланка, так? На нас чуть не потрапила маланка, ці мы можем праз шангу попить. Ну чаму не? Может там, где лед, можно было зайти попить. Ну, ён не кажа, чтобы мы растапливали гэты лед. Так, ну мы можем сунуть лед в рот. Разжевать. Так, а что, это беги, прячься, прячься.
Гэта ядерны грыбок. Што гэта за адказ? Так, я хочу, каб гэта спынілася, у меня няма выбару. Ой, так душно. Такі класны візуал, але такі цягнучы геймплей. Still with me, Mr. Harrow? Гэта можа бути таксама луп тут. Mr. Harrow, can you hear me? All right. I'm aware that you may be experiencing a slight lack of motivation right now. And Добре. at all times, if possible. Good. Now, in order to keep us focused, I always limit the session length to exactly 1 hour, hence the alarm. У нас трохи пропали гэты все наши здольнасці. Таким чынам мы можем другие варианты адказу выбирать, так? І яшчэ таму, што гэта другі дзень, мы не разумеем, што адбываецца. Mr. Harrow, you're shaking. That's understandable. Sometimes it's hard to talk about our emotions, but we should never be. Don't worry. With time, your skill and willingness to identify and communicate your inner states will surely improve. Just remember that trying to understand our feelings is always a good idea, and very often a necessary step in. May I ask, how is your sleep these days? Is Так, that будем so? хлусить. Well then, just in case you have trouble adjusting. Remember, what I'm giving you, hopefully it'll help you calm down and get some rest tonight. All right then. Now you... Я нам дам якусь пілюлю, каб нам дапамагла адпачыць. Можем гэта прыняць, можа быць, у гэтым у гатэлі. Список правил. Можем ці зайсці у гэты пакойчык. The exit is behind you. That's the bathroom. Of course. Так, тут якісь аж таксама рэчы ёсць. Рыжавалосая жанчына. А чаму? Можна было паглядзець, калі у нас была б матывацыя. Добра. Тут што? Паглядзець на сябе ў зеркало. Обрызгать лицо водой. Так, мы можем выпить таблетку, так? Пьем таблетку. Так, мы зможем отпочить. Refreshed yourself? Feeling a bit better now? That's good to hear. Так, до побачення. Можна так само було радіо послухати, так? 8:03.
І знов ми тут. Give me my coffee, you jerk! Зможемо ми зараз їй погутарити? Так у нас все ж Spit it out already! до гэтага часу няма матывацыі болей, так? Мы будем такі ж самы час, так, пражываць дзень за днём. Break you open if I have to. Listen, I know what I'm talking about. Your repair tech said it was. Oh. Hello, reception. Oh, what can I do for you, Dr. Fink? If it's about the Wi-Fi, yes, he's here. А якой трошны выхадкі? І таму што я пайшоў у туалет. Яна можа мяне хутчэй прыме, так? Hello? I'm very sorry. Hello, Mr. Harrow. You're welcome. Let's get you into your room. Так. So, number 6. This is your key. Oh, I see you're confused by this. You were expecting. Так, знову вона You тут з must be нами. very tired. Perhaps I'll tell you about it some other time. It's a really interesting story. Here. I'll just need your signature. Thank you. I'm here. Так, ну мы падпісалі, зноў мы атрымалі ключ, але ж мы зараз не чакалі нічога. І мы можам падняціся, і гэта будзе зноў якісьці луп, так? Чаму ты спусціўся? Вось мы тут, і вось мы яшчэ раз тут. Так, а што ляжыць у чамадане? І? Трохі расслабіцца можам. Есть. Ну, мне цяжкавата гуляць у такія гульні, шмат трэба чытаць ці перакладаць, уключая на беларускую мову. Тут вельмі цікава зроблена то, што ёсць гэтыя чарты характара, але ж мне не зразумела, які чынам гэта нам можна якісь паўлияць на гэта. Але ж калі гэта рабіць думчыва і для сябе, тады можа быць гэта будзе болей такі прывабны экспірыенс на то, чтобы паглядзець, як што гэта сябе уяўляе, як якая-небудзь кніжка ці фільм. Але тут просто націскаеш, і яшчэ вельмі доўгія анімацыі, каб гэта штосьці прачытаць. Ну вось нават зараз, чаму я не магу праскіпаць гэта. Чакаем такім чынам, што адбываецца. Мы спім на крэсле. Нам зноў званіць, ідзіць на тое ж самае, што і было. І тут таму, што ў нас трохі спала гэтая
Rugger, and I'm a першапачатковыя нашы гэтыя поінты, і мы такім чынам можам дастатковыя гэтыя адказы ўзяць, так? Але можам таксама выбраць то, што мы ўжо абіралі. So I presume you're ready for the next step in our cooperation. Of course. Eugene, Miss... Так і зноў мы такім чынам адказалі на гэты тэлефонны званок і зноў спім. Штось там па рэв'ю, мне здаецца, была гульня даволі-такі крутая, таму што тут вельмі класны гэты стылёвае напісанне і гэтыя ўсе художественныя прыёмы мастацкія. Што гэта? Нам дадалі дадатковыя якісь-то ўспаміны пра Маланку. І вось мы не выйшлі, здаецца, таму што ў нас мы не захацелі піць, мы не выйшлі на вуліцу, і такім чынам мы не засталі гэты апакаліпсісны ўзрыў, але ж у нас ёсць другія ўспаміны, якія адбыліся пра мужчыну, які патрапіў у аварыю, і таксама пра зрыў. Шмат мы можам што паглядзець. Ну вось потом усё зноў адбылося. Тут кажа, што будзе гэта якийсь дзень сурка. Што гэта? Есть якаясь ідэя, якую мы можам зрабіць? Ну, можа, калі ёсць гэта Маланка, калі мы выходзім на вуліцу, такім чынам, што у нас здзейсняцца гэтыя 3 івенты адначасова. Так, і мы скончым гэты дзень, таму што мы будзем сядзець у крэсле, так? Это таму што тревожное предчувствие, потерянный стан. Мы уже не тревожимся, так? То таким чынам, что фіолетовая таблетка, яна знизила гэтую нашу импульсивность, тревогу. Она довольно поздно пачала працаваць. І што гэта? Но мы атрымалі гэта вдохновенне, так.
Мы здесь можем это вдохновение потратить, так? Мы можем паглядзець, адбудзецца ли тое ж зноў. Так, і што ты можаш там паглядзець? Там жа ён забурыўся ў шчыток. Трансфарматор. Всё так, мы можам пацвердзіць гэтыя ўспаміны, калі яны адбываліся ўжо, то мы можам гэта зараз паглядзець, але ж мы можам дачакацца, калі будзе выбух гэты смяротны. Вось тут нету умяціны, як раны пачну смотреть. Аглядзець трансфарматор, ну. Так, нема удараў, а асколкі якісь. Ну вось гэта ад фары, так? Так, ну мы пражываем гэты момант яшчэ раз і зноў бачым гэтую спышку. Ну, у 8:47 гэта адбываецца. У нас ёсць толькі 47 хвілін. Ситуация постоянно изменяется. У розныя настроения яны могуць у розны час з'яўляцца ў тым ці іным месцы. І што мне патрэбна? Но мы все равно зараз прачнемся у нашым доктары. А мне толькі не зразумела, як тут прагрэс гэты залічваецца, як мы далей праходзім. І зноў усё спачатку, так? Вспомніць. Так, зноў дзяўчына гэтая. Так, мы вспоминаем все гэтыя наши, что мы уже пройшли. Вось, мы тут разумеем, что мы угодили у часовую гэтую петлю, так? Яшчэ ўдахнаўленне мы атрымалі. Праз одно вдохновление мы мы-то яшчэ з нашим доктором. Ты можаш распавесці яму, што мы ведаем пра якога колеру гэтая таблетка.
Усё. Ну, задумка цікавая. Трохі, каб было больш меней дыалогаў, больш якіх дзеянняў, больш зразумелая сістэма, але тут так закручана, што з гэтымі ўдахнавеннямі калі яны даробяць гэта, будзем глядзець, можа будзе гэта цікавая гульня, каб прайсці гэта не на стрымах, а пра свой гэты досвед. Вось такая дэмка, не ведаю, падабаецца ли вам такое ці не, мне пакуль што больш не чым так, але візуал вельмі прыгожы, задумка цікавая. Можа проста не такі фан такіх гульняў наратыўных доўгіх, мне не хапае больш экшону. Вось, но такая вось дэмка. Мне здаецца, вам спадабалася на прагляд. На гэтым тады і скончым зараз з гэтай дэмкай і можа паглядзім наступную. Так, а што ў нас па наступных дэмках? Потому что у нас есть яшчэ час. Так, наступная ёсць у нас что-то меней Unseen. Па часу дэма мы можам паглядзець. Так, нам трэба выйсці з гэтай гульні. Unseen. Так, Unseen. Тут таксама ёсць ці англійскі, ці рускі. Можам на англійскім паглядзець, можа будзе болей зразумела. Так, а тут трэба зачыніць. Что у нас по сеттингах? У нас только есть камера sensitivity, видео сеттинги 1920. Можем это приаплайить туды. Мусти. Ровно не на увесь гэты. Можа яшчэ раз тады. І так, як ти не зрозуміла, робить. Все равно яно режет гэтый шоу FPS не трэба. Може Windows. Windows borderless. Не зразумела, чаму тут чорныя полоски з двух бокоў, зверху і знізу з'яўляюцца. Так, Unseen setting
Ну, ўсё ж таки павінна што быць 1920 на 1080, так? Але ж як гэта выглядае? Ну просто дае гэтыя зверху і знізу гэтыя чорныя полосы, можа гэта не трэба тады. Ну вось так зробім, будзем глядзець. New game. А з двух бакоў таксама полосы. Так, ну мы прачнуліся дзесьці у падмурку, здаецца. Всё? Rotate, што мы можам rotate рабіць? Rotate TV. Ну, можна ў гэты бок пасвяціць. Штосьці мы можам узяць з гэтага пакою ці не? Што ляжыць, смярдзіць. Яшчэ rotate. Бутэлька. Тут есть проход якийсь-то. Так, хтось кричить. I can't take it anymore. I'm not alone. I think it's coming for me. Зразумела, што ты не можаш гэта вытрымаць. Можа дзесьці кроўбар тут ёсць, калі мы тут шмат якіх шыткоў. Хтосьці крычыць. Так, а чым мы можам гэтыя дошкі адламаць? Павінен дзесьці быць кроўбар. Фомка. Тут, здаецца, павінна быць. А, вось яна. Take it. Бярым. Бярым і... гэта ўсё дастаем. Хтосьці крычаў, хтосьці лампачку нашу гэтую зрабіў. Ты крычаў, ці хто? Якісь-то хлопчык, ён быў прыкалочаны да гэтай сцяны. Так, тут што? Тут ну просто не вельмі вялікі карыдорчык. Так, там быў толькі што мужчына. Мужчына пайшоў хутчэй за мяне. Так, тут чамусьці ён нам заблакаваў праход у абратны бок. А гэта што? Гэта сямейка Адамс, так? А тут можна яшчэ рабіць гэты дабліжаць, так, камеру. З якога боку мы прыйшлі? З гэтага? Маус сетівіці трэба трохі прыбраць, а то слишком хутка рухаецца. Так, ёсць какие-то подлокти, можем мы яго паглядзець. Трэба знайсці якісь-то... Вот, добра. Чыняйце. Нельга чыніць? Што рабіць тады? А, у меня же есть кроубар.
Не, я не бачу ніякіх кодов. Тут уже в коробочках ці штосьці ёсць ці не. А, ёсць якісь-то кусачкі мы ўзялі. Можа замочак перакусім ці... Ці навошта мне гэтыя кусачкі? А, тут яшчэ ёсць пакойчык. Так, хтосьці храпіць, а навошта мы тут? Каб святло запаліць ці... А, тут яшчэ ёсць. Як прайсці? Як зрабіць кроуч? На С, добра. Ще на С. Так, тут якісь... Нам падказваюць, што за картыны штосьці ёсць, так? Добра, зараз пойдзем глядзець за картыну. Так, а нам не ў гэты бок. Ты заўсёды тут быў? Ага, картина гэта вось гэта. Мы не ведаем две лічбы, але мы ведаем, што пасярэдзіне 8. Як даведацца, яшчэ якісь лічбы ёсць? Ці вы прапаноўваеце нам усё ж гэта... Все 199 камбінацый, так? Рабіць. Можа, у тебе штосьці ёсць? Раз ты з'явіўся тут. Так, у жапень себе штосьці ён тут. Можа, забраць у него гэты. Те. З якого боку хтось? О, гэта штосьці... жахлівае. Вітанкі ўсім, як вашыя справы, так, дзякую Лепу за рэйд, як вашы справы, што вы гуляліся, спавядайце. На сёння вечар усякіх дэмак, якія мы знаходзілі ў гэты час. Першую гульню я нават не памятаю, якая была, але вы можете паглядзець её дакладна. Так, я адкрыў для сябе квесты point and click. О, так можа тебе спадабаецца. Зараз я хуценька распавяду. Руювалі на дэма, таксама там point and click, але ён там вельмі складаны. Ты любіш жудзікі, а я пакрокавыя тактыкі. Ну так. І гэта добра, што нам падабаецца рознае. І калі аднолькавыя таксама. Мінулы раз дэмкі ў пятніцу ганялі ўсякія. Круть. Трэба завітваць, глядзець таксама, чтобы сябе... Тебе я больш глядзеў, што ты у Battlefield апошні час, калі завітваў, гуляў. Вось, ну прыемна, што шмат чаго мы глядзім, разнастайныя гульні, мне здаецца, і шмат чаго цікавага ёсць. Так, руювалі, так. А вы гулялі? Вы глядзелі? Ці падабаецца вам? Мне штосьці так, чамусьці гэта было зацягнута, і па візуалу, здаецца, і па механікам цікава, а трохі зацягнута па наратыву. Так мне здавалася, але ж, мне здаецца, варта было паглядзець, калі ўся гульня выйдзе.
Можа штосьці, я не гуляў Disco Elysium, можа быць штосьці падобнае, але здаецца, можа камусьці з гледачоў падабаецца, каб аднойчы гэта прайсці. Гэта таму, што ён выйшаў, кампанія там нудота, мультиплеер ніяк не цікава, на стрымах, пэўна, мне здаецца, такі гульня для гледачоў такое сабе. Ну вось я таксама прыйшоў да высновы, што можа для сябе як-то пасядзець, як кніжку ты можаш пачытаць і такім чынам не паспяхова гэта прайсці, і гэта больш не для стрымоў, а так вось для сябе паглядзець, тому што там вельмі цікавая там такая думка зноў там, але ж не так з гэтай часовай пятлёй не першы раз. Вось. Disco Elysium, мне здаецца, да, топчык, і у меня не было нікалі часу пагуляць, але ж всем не раілі, і дагэтуль здаецца, што на канале можна будзе гэтаму вярнуцца і пасвяціць некаторы час. Вось. Так, а тут мы знайшлі 2 лічбы на гэтай дэмку па хоррорсам, і мне здаецца, што можа гэтага дастаткова, таму што 3-ю лічбу можна падабраць звычайна ў такіх з'явах, только не трэба знайсці дзверь. Я пачаў некалі, але таксама не гуляў. Ну вось, мы з табою дваіх зараз. То у гэта яшчэ не здзейсніў. 4, 8 і якаясь яшчэ нудота тут 2, так, добра. Вось. Такім чынам у нас гэта другая дэмка, я не веду па часе. Здаецца, што вечерныя стрымы яны такія не больш такія длінныя ў мяне, на 2 гадзіны. Паглядзім, насколькі гэта хваціць. Той беларусізатар ад Ральфа дачакаўся. Ён якраз кончыць, і тады прайду Disco Elysium. Ну клёва, што так. Мне здаецца, не захадзіў гэты нам хто робіць беларусізатары. Это быў Гласевіч Бро. Мне здаецца, у него ёсць нават канал, ну адзін з хто робіць, і нават з яго каналу я там даведаўся, як выкарыстоўваць беларусізатар на Hollow Knight. Можа быць, таксама ён выпусціць відэо на том, як усталяваць, можа быць, на Disco Elysium гэты беларусізатар. І апошняя навіна гэта было, што The Forest яны там зрабілі на беларускай усталёўцы. Так, а мы тут уже былі. Так, мы тут уже былі. А што мы адчынілі? Мы ў гэту дзвер тут адчынілі ці не? Здаецца, што гэта? Нас будут пужаць сёння ці не? Здаецца, просто робіць відео, як іх ставіць, а не робіць самі, але я не ведаю дакладна. Можа быць. Ну, ўсё роўна праца добрая у тым, што дзесьці это можна хутка паглядзець, можа дзесьці яшчэ можна паглядзець. Так, you are late. Чаму я спазніўся, ніхто не ведае. Всё. Не паглядзелі на хто там сядзеў у тым закуточку. Добренько, пайду адпачываць, прыемна. Да, дзякуй, што завітаў, дзякуй за рэйд. Добрага цябе дабраныч і завітвай. Бачымся. Так, а у нас тут што? У нас International Geography Coffee. Мы апынуліся ў сваёй кватэры, мне здаецца, зноў. Ну, па якасці, па атмасферы, мне здаецца, дэмка даволі такі якасная. Шмат чаго тут рассталявалі, не, мне здаецца, з асетаў ці фрышных, ці не фрышных. Можа, гэта нават Unreal Engine, незразумела. А што нам трэба? Шкада, што няма гэтага таск-лісту у нас тут. Можа,
Тэлевізор трэба прыбраць ці не? А, вось я адзеў сваю куртачку. Трэба взяць ці ключы. Alright, where did I leave the camera? Ка мне трэба камеру знайсці, так? Ну, звычайна мы ўсе камеры і рэчы застаўляем дзесьці на полачках. А калі было б святло, было б цудоўна. Но ты ж не будешь камеру на кухонном подложку оставлять или як? Чого не бачно? Тут так само Rotate TV був, як у початку по геймплею. Бачите? А, вось яна тут. Що там написано? Ека Sombras. Так само якось очив. Alright, the theory I've got everything, just missing the case and I'm off. Так, ну где ключи мы ведаем. Ключи мы взяли. Отчиняем. И все. Ну, гэта вельмі мала паглядзець, але ж скончаная дэмка на Unseen. Не жахлівая, такая просто по гук-дизайну послухаць некаторыя гукі страшныя, і на гэтым, здаецца, усё. Коротенькая гульня, дэмка. Будем, я не ведаю. Я осталась еще апошняя на сённяшні, што мы можем паглядзець. Зараз пагляджу, што у нас тут у стріме засталося. І засталося Tainted Ground Demo. Зараз паглядзім тады на сёння і будзем тады класціся і адпачываць на сёння. Так, Tainted Great Demo. Яно зайдзе у акенце, яно зайшло, але троху яно подрэзала экран. А тут нема, так наладу. Добра, тут не вельмі шмат яно подрэзала, не вельмі шмат. Так, тады зачыняем ту. Будем глядзець, што гэта мультиплеер нават ёсць. Блин. Калі мультиплеер, тады што, у адным мы не можем сгуляць. Welcome to Tainted Ground, trapped in the Haunted Forest, you must explore. Haunted Forest. Мы должны исследовать гэты лес. Там вельмі хутка былі гэтыя все субтитры. Я нават змог прачытаць штосьці там ад нас хочуць. Так, open, close, на Е. Так, ну мы ў хаце, мы можем зачиніць хатку. Что у нас тут есть? У нас есть a new page has been unlocked in the... Чым? Так, я взял якийсь-то листочек. Так, і за щось запалілася, і чомусь... Не зрозумів. А, гэта таму, што праз халадос яно туди пайшло, я нават не ўбачыў, куды зрабіўся гэты ліст, куды патрапіў. Так, цёрнуў, нічога добрага няма, як заўсёды у тэлевізары. Так. Мне здаецца, што не хапае якогось свету, ці можна тут... Тут толькі sound і texture quality, ну, може height. Не ведаю. Вельмі цёмна. Ці ёсць у нас якийсь ліст to do? Што рабіць? Просто есть хатка, мы тут пілі півас, шмат пілі півас. На когда макарохи рабілі і з кетчупом, і зараз это ўсё навернули. Так, можем адчыняць
таксама дзверы. Тут таксама ўсё зразумела, што нічога не зразумела. Тут нават мы спім. Калі штосьці пішам, што яшчэ ёсць у хаце. Чарным чарно, гэта што, бейсмент? Так, чорны бейсмент. Так, а я падгатовіў кэмп для заброшаных шапель. Я не ведаю, што гэта шапель. Але ж Соніка яно ўжо памірае. Я не магу, я мог бы адчуваць штосьці звонку, глядзіць. Щось яшчэ шкрабецца у навушніках. Так, я патрапіў якийсь-то кэбін, гэта драўляны, так, якийсь-то хатка. Здесь яна у Nowhere пабудаваная. Так, а мой флешлайт, ён усё яшчэ у шапелі. Я трэба спусціцца ў Souls from Here у южнай часці, каб знайсці гэты путь трейл зноў. Так, а як тут? Хтосьці ўжо шкрабецца, я нічога не бачу. А ёсць у мяне так у меня флешлайт ёсць. Хто шкрабецца? Выходзь. Давай сябраваць. О, тут добры пакой, але ж падлогі няма. Pain Away. Гэта што? Гэта painkillerсы. A new page has been unlocked in the diary. А diary гэта што? Гэта падказка, што трэба холад і якісь... У меня нету diary, может якая здесь кнопочка на то, каб... паглядзець, тут ёсць якийсь-то дзённічак. Я што, падаю, ці што? Гэта тут хаос якийсь. А верніце мне. Там адлятаюць рэчы. А чаму яны летаюць? Ну, калі тут ёсць мультиплеер, здаецца, што тут штосьці на якийсь-то экзарцызм. Не? Можна рабіць сябрамі, разумець, што за пачвара можа абітае. Можа, гэта як у фазмафобіі зрабілі. Чамусьці тут ёсць падказкі на... А мы можам прачытаць гэта? Ці гэта тут задешифрована? Так, холод, якийсь-то янчик в балоне, кендл і якісь-то дірки у хаті. І хтось шепче, кресты пераварочваюцца. Можа, гэта ўсё, што эвіденс, які мы паглядзелі. Так, крест я бачыў. Так, а як тут? N. Ну, ось крест. Трэба крест знайсці і пакласць. Меня уже накрыло. Дзе крест? Мне за тебе трэба знаходзіць гэтыя запісулі, і ты павінен гэтаму здзейсніваць, так? Только я не ведаю, дзе тут ёсць кресты. Так, тут што? Fear the dark, fear the night, the voice won't let me say the rest. Было бы вельмі проста знайсці якісь-небудзь... Мне падказваюць, што тут трэба кэндалы расставіць. Тут ужо ёсць якісь-то плямы з крыві. А дзе я змогу знайсці гэтыя кресты? Можа, па падвале? Так яшчэ русічы рабілі? Фу. Чаму ці няма шмат асетаў у сторы, так.
Куды? Дзе? Тут яшчэ крэс патрэбна. У меня няма ніякага из інвентару гэтых прадметаў. Ну што я радыё гэта включыў. Дзе знайсці гэтыя ўсе рэчы? Гэта не кэндл? Гэта не кэндл. Можа, не ў доме? А ёсць тут другі паверх. Так, мы можам выйсці. Тут нават гэты свет гэты змяніўся. Можа, тут ёсць кэбін дадатковы. Так, гэта вялікія каменчыкі. А ці ёсць тут яшчэ што-небудзь паглядзець? Можа, трэба ў лесе гэта шукаць? Нам дакладна не распавялі. Так, штосьці бачу. Бачу папараць кветку. Можа, яны прадметы раскідалі вакол гэтага кэбіна. Можа і не. Зараз прабежымся і пойдзем яшчэ раз у хатку. Так, тут у нас трейл. Можа, тут па трейлу трэба прайсці. Так, ну гэты трейл да каменчыку. Можа, вялікая карта яшчэ? Вялікая мапа? Ну, калі рухацца, то гэта вельмі далёка. Мне не падабаецца, што тут далёка патрэбна кудысьці ісці. І што гэта за... Адразу падумаў, што хтосьці... А чаму ядает? Потому что я далёка ушоў ад кэбіна? Ну, давайте яшчэ раз паспрабуем, паглядзім. Можа, зменяцца гэтыя малюнкі, калі мы патрапім у хату. Не, тут таксама гэта кэндл. Ці ёсць у меня флешлайт? Ну, ёсць якісь-то не вельмі прывабны. Што наконт другіх малюнкаў? Так, гэта мы чыталі. Тут у ванне нічога няма. Падаюць якісь-то прадметы, рэчы. It's getting late. Можа, того, што ж невялікія этой субтитры я штосьці прапусціў. Унізе, так. Так, зноў тут холодна і дыміць. Холодна і дыміць. А мы не разумеем, што нам рабіць. Ще раз. Head set up camp by the old ruined chapel. Дай. Щосьці звонку, так? I should be able to find the trail again. Ну, кажеш, што трэба ісці дзесьці у боку гэтага
у Соут, гэта што ў нас? Тут яшчэ мапа ёсць. А шапель гэта што? Гэта кэмпаўскі гэты палатка, так? І ты нам кажаш, што дом стаіць і нам патрэбна ў правы бок, ці гэта... Такім чынам у нас няма тут компасу якога? Мне было болей прасцей знайсці яго. Такім чынам трэба да нашага гэтага спачатку, так? Да кэмпа. Тому што у нас тут уже ўсё абышлі і незразумела чаму. А чаму? Цямно ўжо так. Я так ніколі не знайду. Там же цёмна. А хто ведае, як будуюць амерыканскія гэтыя хаткі, ці у сторону юга, ці гэта на поўнач, ці на поўдзень, так? Поўнач, это поўнач, поўдзень. Можа, я штосьці прапусціў, яшчэ раз можу паглядзець на мапу. Ты ідзеш... Можем правый бок просто пайсці. Тут ужо якісь-то... ну гэта холод, кажуць. Не зразумела, як гэта гуляць. Ёсць якая інструкцыя? Controls, можа Controls штось распавядуць. Inventory tab, flashlight, cover ears. Можна зачыніць вушы яшчэ. Open diary N, change items, wheel, select weapon, еще weapon ёсць, нічога сабе. Jump bar. Так, ну, акрамя што cover ears, гэта... я ўжо died. Ну, добра, я не зразумеў, гэта дэмка, але не зразумела, што рабіць. Вось такая ж была дэмка. Хуткая, незразумелая, мала гэтых інструкцый, але ці я не зразумеў, што можа гэтым, што калі можа паспрабаваць змяніць гэты, што моя ангельская, таму што не вельмі добрая. Тут уже быў, не? Мову на выбор, ці мне падалося. Меню. Гэта ў папярэдняй гульні было. Не, здаецца, що нема. Ці можа гэта было пры запуску. Добра. Вось. Такім чынам, гэта другая дэмка, не другая, третья уже дэмка. І на сёння, мне здаецца, ужо нема больш дэмак, как паглядзець. Глядзіце, можа быць, у запісу на першае, мне здаецца, самая цікавая была это Rue Valley. А мы такім чынам, наверное, будем скончваць сёння. Дзякуй, што былі, дзякуй, што прыходзілі, дзякуй, што Лепус за рэйд. Паглядзім, ёсць ли хтосьці у нас застаўся з беларускіх стрімераў сёння на то, чтобы паглядзець. Я бачу, што Міхась гуляе ў Silksong, можна было б да яго завітаць. Зараз паспрабуем, якім чынам тады туды патрапіць. Так. Рейд, Міхась. Хутенько можна гэта здзейсніць.
ready to raid. І тоді всім дякую і до побачення. Завтра будемо гуляти Hollow Knight у день. Пошли ось сюди на смітник, який нас мусить привезти у сіних сьогодні яким чином. І померли тамок. Жудасна локація. Пойдем тоді уліво. Сюди. Мабуть, тут, конечно, цікаво є. Мужик, ти куди? Ніхуя собі ти хуткий. А у меня кокона нема. Бля, мне бы сходить на... Мне бы на самый уж помельче и кокон мой взять. Бо без кокона это ухтанейка. Йо. Так ты не иди у синих сирот. Разброд. Иди просто в тушек. Так у меня здольності нема, там треба подвоєний скок чи нечто такое. Да мені не треба у синих сирот, до речі. А, тут так само мені треба подвоєний скок. Ні, не потрібно. Амаль дотягнувся. Ён покутує за нас усіх, Амаль, як Єзус. Ні, це низько. Добре, давай повесь вверху. Ух ты, Кольки, вот что такое. О, гляди. Опа. Не чекали такого. Бляха, далеко бегче. Да иди ты сюда. Патики. Это просто некие ошибки засталися від його. На подвоєному скоку я вирішив взяти перепинок, знес гульню преч з апарату. Не рассказывай, где его взять. Снова купачки все разлетелись, бляха. Гэта артефакт на збор пачерок не такі уж і дрэнны. Ён, да рэчы, і гэта самае захоўвае, напэўна, пачеркі. Тыя што.
Схубились. Ага, гляди, ще некий проход. Не! У меня есть проблемы с платформингом. Ну, коли ты дошел до подвоенного скока, то не такие уж у тебя буйные проблемы со скоком к этому. Мне здається, у тебя все добре мусить быть. С платформингом. Вылез. Так, это никуда не рухается, правильно? Бляха, що там соку піху? А, это ось это треба туди толкать. Ага, а теперь снизу обойти. Як тяжко з короткою шпулькою гулять, а? І ще вище. Ага, не могу зацепиться. И куда он там около вправо полетел? Не ведаем мы. Не, Блафимас третий тиждень дупу подпаливая. А як ми туди потрапимо? Почекай.